Згодно з беларускімі традыцыямі, любога госця перш за ўсё неабходна пасадзіць за стол і накарміць. А таму і фінальнае спаборніцтва пачынаецца з дэманстрацыі кулінарных здольнасцей удзельнікаў. Бліны, бульбяныя бабкі і каўбасы, печаныя яблыкі, ліпавы чай. У адрозненне ад гарадоў, у вёсках здолелі захаваць шмат якія нацыянальна-кулінарныя стравы. Хоць толькі кулінарыі здольнасці вяскоўцаў не абмяжоўваюцца. Андрэй Давыдаў з вёскі Баршчоўка Добрскага раёна піша іконы, якія потым асвячаюцца ў царкве. Адна з іх нават ужо стала сямейнай заступніцай. Ікона зробленая сваімі рукамі з нагоды вяселля. Мы атрымлівалі благаславенне ад сваіх бацькоў, калі браліся шлюбам. Захоўвае наш дом, нашу сям'ю ад бед, ад хвароб, самае галоўнае ад пажару. Яна так і называецца ікона Божай Маці Непалімая Купіна. Праект «Уладар села» реалізуецца з 2007 года па ініцыятыве Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Яго ўдзельнікі, маладыя сем'і з дзецьмі, якія пражываюць у сельскай мясцовасці больш як 3 гады, маюць уласную падсобную гаспадарку і працуюць у вёсцы. Максім і Кацярына Адзінцовы, работнікі КЦУП імя Урыцкага Гомельскага раёна. Ён жывёлавод, яна аператар машыннага даення. Кажуць, што пераязджаць у горад не плануюць, у вёсцы лепш. Наоборот, очень даже хорошо, неплохо. Как бы желания нет в город вообще ехать. Свой огород, свои животные, все есть свое, зачем нам город? Нам и там нравится. Усе конкурсныя іспыты маюць канкрэтную сельскагаспадарчую накіраванасць. Распілоўка бервіна, робка і складзіраванне дроў перамагаюць самыя спрытныя, але тут без узаемаразумення не абысціся. Да таго ж, у рэальным жыцці з асобнымі работамі ўдзельнікі конкурсу не сутыкаюцца. У дамах цэнтральнае ацяпленне, а на двары для апрацоўкі прысядзібных участкаў хапае разнастайных тэхнічных прыстасаванняў. Але і ў такім выпадку сельскае жыццё ад гарадскога ўсё ж такі адрозніваецца. Это у городе не кожный бачил живого коня, а у вёсцы ён по-ранейшым пеший помощник. И дровы дапаможа з лесу привезти, и бульбу на огороде выкопать. Аб тым, што яшчэ ёсць жанчыны ў беларускіх сёлах, пацвярджае менавіта конкурс па запраганні каня. Як тут хапае цярпення ў самой жывёлы невядома, але ўдзельнікі вельмі стараюцца прадэманстраваць высокі клас. 24-гадовая Вікторыя Лапчыкова са Святагорскага раёна, дарэчы, маці траіх дзяцей, спачатку спрабуе дапамагаць мужу, а потым бярэцца за справу сама. Аккуратно. Молодец! Все, время! Пятилет катаюсь верхом, умею запрягать и распрягать, могу спахать огород, побарановать, подарать картошку, все что угодно. Это не очень тяжело, это легко. А перамогу ў абласным этапе рэспубліканскага праекта «Уладар села» сёлета атрымала сям'я Давыдавых з Добрскага раёна. Тая самая, у якой ёсць уласная ікона – заступніца. Магчыма, яна дапамагла ім і на гэты раз. Алексей Нцюроў, Валерій Гапанько, Тэлерадыёкампанія «Гомель».